Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечірній Віцебск». Всім добрий вечір, Сержук, як завсёды, приємно тебе бачити. Добрий вечір. І сьогодні ми порушаємо традиції. Не четвер, а середа. Ну ось свято жанчын крыху змяніла наши планы. Так, планы зруйнавали, но гэта такая рыса у жанчын, яны любяць Нелагічна так усё рабіць. мяняць планы, так, таму хоць сёння і серада, але ўсё роўна у нашай студыі сёння госці, якіх вы ўжо добра ведаеце, і размова сёння пойдзе пра культуру Віцебска, і не толькі Віцебска, віцебскай зямлі ўвогуле 9-12 стагоддзяў. Вось, што ты ведаеш пра культуру? Мы зараз не будзем пытацца і даведаемся. Я ўжо падрыхтаваўся. Падрыхтаваўся? Ну вось зараз будзеш нам таксама распавядаць усё, што ведаеш. Добра, але спачатку пачнем з афішы, а потым уже да гасцей. Музей истории частного коллекционирования приглашает на выставку «Музей Экспериментус». На выставке наглядно демонстрируются различные законы физики, природные явления, оптические иллюзии и принципы работы технических устройств. Среди экспонатов шар плазма, мост да Винчи, маятник Ньютона, трансформатор Тесла и многое другое. Выставка открыта с 10:00. Витебская областная филармония представляет большой сольный концерт Маргариты Левчук. Маргарита Левчук – блистательная белорусская оперная певица, солистка музыкального дома «Классика» и Большого театра Беларуси. Восходящая звезда оперной сцены представит витебской публике арии и дуэты из опер Моцарта, Беллини, Верди, Римского-Корсакова и многих других. Специальный гость концерта – солист Большого театра Беларуси Юрий Городецкий. Начало концерта в 19:00. Национальный академический драматический театр имени Купополоса представляет комедию «Положение. Ищем тенора» по пьесе Кена Людвига в постановке Михаила Краснобаева. Публика ожидает динамичный спектакль со множеством сюжетных поворотов и забавных недоразумений. Начало спектакля в 19:00. Яшчэ раз добрый вечер, шановныя телегледачы, і сёння у нас курсы па гісторыі Віцебска. Зноў у нашай студыі Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт, і Анатоль Дулаў, таксама кандыдат гістарычных навук, дацэнт, загадчык кафедры гісторыі Беларусі Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава. Добрый вечар. Добрый вечар. Мінулы раз мы размаўлялі пра рэлігію, так, у гэтыя стагоддзі, зараз вырашылі пра культуру. Ну і з чаго будзем пачынаць? Сёння у нас шмат тут і нейкіх кніг, і ўжо вось са старай рарытэтаў, я бачу, у нас уже шахматная ладдзя тут стаіць. З чаго будзем пачынаць? Ну, пачнем спачатку. Зноў. Лагічна. Я так разумею, што ўсё роўна мы пачнем з Полацку, як ні круці. Да, з вытокаў нашай культуры, які сягаюць якраз у хрысціянства. Сабора Сафійскага пачнем ці пачнем з Євангелія? з архітэктуры, напэўна, пачнем у сувязі, але ўвогуле звернем увагу на тое, што ўся культура на гэты момант, яна ўсё ж такі у асноўным выцякае з той тэмы, якой мы раней разбіралі, гэта рэлігіі. Хаця ёсць такая лічнасць, культура ў нас ёсць, якая характэрная для эліты, якая характэрна для агульнадзяржаўнага ўзроўню, ёсць звычайная пабытовая культура, культура мас, культура сялян на той жа момант ці проста гараджан, і, канешне, яна была крыху іншая, яна у многім перапляталася і з язычніцкімі традыцыямі, з каляндарна-абрадавымі і сямейна-абрадавымі святамі, якія ўсталяваліся, якія існавалі на працягу стагоддзяў. Але гэта той аспект, які ў многім захоўваўся затым на працягу стагоддзяў, які ў нас зафіксаваны ў фальклоры. Мы на ім акцэнтавацца не будзем. Спачатку ўсё ж такі зоймемся якраз тым, што ў асноўным падручніках і запісана. Гэта асноўныя накірункі. Спачатку архітэктура, тым больш, што гэта якраз той момант, калі мы можам казаць пра актыўнае развіццё архітэктуры, пра з'яўленне каменнага дойлідства, што з'яўляецца важным дасягненнем якраз для беларускіх зямель. Ну, першае, пра што мы ўжо прыгадвалі, гэта, канешне, Полацкая Сафія. Толькі, ну, я так думаю, варта ўсё ж такі зазначыць, што выглядала яна не так, як сёння,
выглядала не так, як сёння, і на гэта, канешне, трэба рабіць акцэнт, таму што ўсе ўсведамляюць, вось прыедзеш у Полацку, бачыш Сафію, якую будаваў Усяслав Чарадзей, якая 11 стагоддзе. 11 стагоддзя там ёсць, прычым даволі добра прадстаўлена, але ўсё ж такі той храм, які мы можам зараз бачыць, гэта храм пабудаваны ў стылі віленскага барока, гэта 18 стагоддзе, таму ён вельмі нагадвае тую ж Васкрасенскую царкву, Віцебскую, тую ж Віцебскую ратушу, той же Успенскі сабор, таму што гэта адзін і той же стыль, гэта віленская барока, гэта позняя ці беларуская барока. Але насамрэч падмуркі гэтага храму Сафійскага сабора сучаснага, яны ўсё ж такі збольшага аўтэнтычныя, больш таго. Гэта просто трэба казаць адразу, хто хоча паглядзець Сафію, трэба спускацца ўніз. Зайсці в Сафію, але спусціцца ўніз, каб Ну і паглядзець рэшткі гэта сцен падмурак. можна побачыць. Не абавязкова спускацца, таму што рэшткі сцен фрагментальна захаваліся, прычым захаваліся на даволі высокі ўзровень месцамі, уключаючы і фрэскі, якія месцамі там захаваліся, хаця і зноў ж такі фрагментальна. Тым не менш, Сафійскі сабор зараз гэта унікальны помнік, які вось спалучае і 18 стагоддзя, які спалучае і аўтэнтычныя часткі храма, першага праваслаўнага каменнага храма на беларускіх землях, таго храма, які павінен быў засведчыць самастойнасць полацкай зямлі і магутнасць Усяслава Чарадзея, які побач з Навгародскай Сафіі, які побач з Кіеўскай Сафіі вырашыў паставіць вось трэці падобны храм на ўсходнеславянскіх землях і тым самым засведчыў сваю магутнасць і магутнасць сваёй дзяржавы. Наконт далейшага лёсу храма, ну, чаму менавіта ў 18 стагоддзі, таму што падчас паўночнай вайны, на вялікі жаль, храм быў разбураны выбухам з-за тых разборак, якія адбываліся там, і вось у выніку, калі мы згубілі папярэднія... Там, што там забілі, так, забілі святароў, і потым зрабілі, што там, парахавы склад, здаецца. Там парахавы склад, там і Пётр I замешаны, але не будзем пакуль кранаць гэтую тэму. У выніку мы маем тое, што храм у 18 стагоддзі прыйшлося перабудоўваць, і якраз ён перабудоўваецца ў тым дамінуючым стылі на той момант у Рэчы Паспалітай, які вось панаваў архітэктуры дзяржавы на той момант. І тая Сафія, якая стаіць зараз, гэта ўсё ж такі звонку, гэта 18 стагоддзя. Але як толькі мы заходзім унутр, мы бачым адразу суіснаванне і 18 стагоддзя, і адначасова мы можам бачыць рэшткі, аўтэнтычныя фрагменты першай каменнай пабудовы на беларускіх землях, таму што з Полацка не толькі пачыналася дзяржаўнасць, гэта не толькі калыска беларускай дзяржаўнасці, гэта і калыска беларускай культуры, і гэта калыска беларускай каменнай архітэктуры, таму што першы храм быў менавіта там. І традыцыі працягваліся якраз у Полацку, таму што далей мы можам казаць пра актыўнае будаўніцтва ўжо ў 12 стагоддзі будаўніцтва каменных храмаў. Адзін з іх стаіць па сённяшні дзень. Добравешчынская наша, ці Спасская? Спасская царква, Спаса-Преображенская царква зараз. Хаця спецыялісты ўвогуле фіксуюць на канец 12 стагоддзя 13 мураваных аб'ектаў на тэрыторыі толькі Полацка. А гэта ўжо вялікае дасягненне. Вось пачалося ўсё у 11 стагоддзі з Сафійскага сабору, прычым будавалі, хутчэй за ўсё, гэта была арцель, якая не мясцовых спецыялістаў, магчыма, з Візантыі ці адкуль яшчэ. Тое ж самае не зусім усё зразумела і з 12 стагоддзям, але хутчэй за ўсё тут ужо дзейнічала мясцовая артель, таму што мы ведаем імя Дойліда Іана, які будаваў Спасскую царкву, прычым, як фіксуецца ў дакументах, яна быццам пабудавана была ў рэкордныя тэрміны за 30 тыдняў. Гэта сапраўды вельмі хутка. І па сучасным меркам нават таксама. І па сучасным меркам. Галоўнае, што не трэба было ўзгадняць усю праектную дакументацыю на той момант. Было прасцей. Таму сучасныя меркі тут разляцеліся адразу. Так што храм, насамрэч, і гэты храм унікальны, і гэтая ж традыцыя пераходзіць у 12 стагоддзі ў Віцебску, таму што ў Віцебску будуюцца два каменных храмы, тыя храмы, якія прыпісваліся княгіні Вользе па віцебскім летапісу, але мы з гэтым разбіраліся, што гэта немагчыма было. Ну, гэта немагчыма, не маглі мы пачаць будаваць раней, чым у тым жа Кіеве, але тым не менш Добравешчынская, які Добравешчынская і Міхаіла, храм Міхаіла, які знаходзіўся на замкавай гары. Па сутнасці, гэта царква, якая была галоўнай для віцебскага князя, таму што яна стаяла на дзядзінцы.
Гэта тая царква, якая праіснавала да штурма, ну, па меншай меры ў каменным выглядзе, да штурма Вітаўтам Віцебска, таму да канца 14 стагоддзя. Пасля гэтага мы ўжо вядзем гаворку, што там была драўляная царква, пабудаваная на каменных падмурках. Сітуацыя крыху змяняецца, але тым не менш яшчэ адзін падобны храм у Віцебску быў. Ну вось Дабравешчанскай царкве тут больш пашчасціла, яна дайшла да нашых дзён, хаця ў 61 годзе была спроба яе разбурыць, але Ну, скажем так, была разбурана. Але засталіся даволі значныя руіны, які былі закансерваваны і на падставе якіх храм быў адноўлены. у 90-х годах 20 стагоддзя. І варта сказаць, што даследчыкі часам адносяць Віцебскую Дабравешчанскую царкву да полацкай школы дойлідства. Але насамрэч мы можам бачыць, што храм значна адрозніваецца. Ён унікальны для ўсходнеславянскіх земляў і па сваёй спецыфіцы ён нагадвае хутчэй храмы Балкан, Візантыі. Гэта Ну, але ўсё роўна чаргаванне плінфы і часаных блокаў. Ну вось чаргаванне плінфы і блокаў таксама, калі зайсці ў Сафійскі сабор, там таксама гэта прысутнічае. Там іншыя, канешне, Кладка іншая. кладка іншая, але З утопленым радам, але так прынцып званая. ўсё роўна захоўваецца плінфа там і блокі. тэхніка схаванага раду, але там асноўным там не блокі, там валуны выкарыстоўваліся. Вось у чым асаблівасць Полацка, там усё ж такі валунны камень, прычым вось гэтае месца паміж плінфай і валунамі, калі валуны былі схаваны глыбей, гэта ўсё замазвалася вапнай. Таму такое ўражанне. храм ён быў своеасаблівы паласаты, чырвоная ці чырвона-карычневая плінфа, якая змешвалася з белай вапнай, і храм не быў атынкаваны звонку. І гэта асаблівасць якраз полацкай архітэктурнай школы, таму што мы можам параўнаць нават з гродзенскай школай, якая склалася ў той момант, і фрагментальная, якая таксама захавалася, таму што яшчэ адна царква 12 стагоддзя гэта Каложа, ці царква святых Барыса і Глеба, якая стаіць у Гродна, там жа і царква на замку, таксама даволі добра захаванасць, і па меншай меры археолагі адкапалі, і сцены даволі высокія месцамі. Але там зусім іншая тэхніка, там усё зроблена з плінфы, а валун выкарыстоўваецца проста для аздаблення. Яго ўмуроўвалі дзеля таго, каб упрыгожыць сцены. А тут валун выкарыстоўваўся як своеасаблівы будаўнічы матэрыял. У Віцебску, калі падысці з паўднёвага боку да царквы, гэта самы вялікі фрагмент аўтэнтычнай і таксама часткова адноўленай з аўтэнтычных матэрыялаў кладкі, мы можам бачыць зусім іншую тэхніку, іншыя матэрыялы, але тут таксама ёсць простае тлумачэнне. Чаму Полацку валуны, чаму ў нас такі цёсаны камень? Таму што камень гэта не такі ўжо і просты, гэта той камень, які ў рубе па сённяшні дзень здабываюць у вялікіх памерах, таму што выхады даламітавых парод там на паверхні. Гэта тое ж самае тлумачыць, чаму ў Пскове з'явіўся, напрыклад, каменны Крэмль і храмы там каменныя, таму што там будаўнічы матэрыял, той, з чаго гэта ўсё пабудавана, таксама недалёка ад паверхні знаходзіцца. Усё было побач, і вось у нас звычайна будавалі з таго, што было пад рукамі. Я правильно зразумеў, што вось кажучы пра архітэктуру, гэта спалучэнне нашых матэрыялаў і замежных майстроў, так? Замежныя спачатку... Пра майстроў мне таксама цікава. Гэта ўсё ж такі проста хтосьці кажа пра тое, што будавалі майстры з Візантыі. Хтосьці кажа, што гэта полацкія, які ўжо збудавалі Сафійскі сабор і перадалі свае веды, і ўжо наша арцель, скажем так, з полацкімі сумесна будавалі. Тут можа быць толькі гіпотэза. Але Дабравешчанскую, хутчэй за ўсё, візантыйцы будавалі, захоўваючы за асаблівасцяў. Якраз час яе будаўніцтва супадае з вяртаннем полацкіх князёў з візантыйскай ссылкі. Відавочна, яны маглі з сабой прывесці майстроў. Тое ж самае пра Полацк. Тут адметнасці, з аднаго боку будавалі Сафійскі сабор, допустим, працуе арцель. Чым яна займалася той перыяд, калі Сафійскі сабор быў завершаны і калі мы гаворым пра пачатак 12 стагоддзя. Прамежак часу даволі вялікі. У прынцыпе, жыццё некалькіх пакаленняў, можна казаць. Ну, калі толькі перадавалі за увесь гэты час свае навыкі працы, пытанні ёсць, таму у 12 стагоддзі хутчэй за ўсё там працавала свая арцель, якая ўжо будавала. Па меншай меры уплыў Візантыі ён можа прысутнічаць, але зноў ж такі, хто такія будаўнікі былі?
гэта спецыфіка свая, гэта хутчэй за ўсё былі тыя ж манахі, якія працавалі, але у якіх вось быў накірунак, таму што галоўнае, што будаўнікі былі пісьменныя. У 12 стагоддзі, калі абсалютная большасць насельніцтва, нават у 11, калі абсалютная большасць насельніцтва не ўмела чытаць і пісаць, будаўнікі гэта ўмелі, таму што... А як гэта высветлілася, што яны ўмелі? Каб разумець той праект эти? У тым жа, ну, наконт праектаў тут... Не, гэта я так прапанаваў, я ж не ведаю, чаму яны Просто ўмелі? наконт праекту ў мінулым годзе з'яўлялася цікавая інфармацыя, але трэба ўсё правяраць пра знаходку чарцяжа старажытнага. І, магчыма, гаворка вядзецца пра самы старажытны праект, які знойдзены на беларускіх, Першая праектная на дакументацыя. ўсходнеславянскіх землях. Першая праектная дакументацыя. По логіцы нешта павінна было быць. І ён зацверджаны як генеральны план, все сур'ёзна. Галоўным архітэктарам. Подпіс князя стаіць, адбітак. Крыжык паставіў, ўсё дзейнічае. Чаму яны ўмелі так... Пра тое, што ўмелі чытаць і пісаць, гэта хрэстаматыйны прыклад, які мы можам убачыць у тым жа Сафійскім саборы. Гэта вялікі камень з надпісамі Мікола, Таўма, Пётр, Варіш, імёны тых людзей, якія будавалі, якія працавалі, яны проста пакінулі графіці. Яны запісалі, што... Вось як. Гэта вось Правда, калі ёсць там пачалася яшчэ адно традыцыя. Не, такое слово не вельмі для Да, эфіра. якое савецкія часы даследчыкі трактавалі як нечытэльны набор літар і знакаў. Хаця там можна прачытаць, але... Адкажыце, калі ласка, дзе можна знайсці інфармацыю, і калі хтосьці зацікавіўся, шукаюць там. Можна знайсці ў Сафійскім саборы, непасрэдна гэты камень прадстаўлены там, але... Да, не будзем раскрываць, навуковая літаратура адлюстравана, але няхай людзі ўсё ж такі наведаюць Сафійскі сабор. Такі квест. Просто з'ездзіць у Полацкі Сафійскі сабор, каб знайсці ўсяго адно слова. Ну, дзеля таго, каб навесці, гэта адзін з тых доказаў, які аправяргае тэорыю, што мат на ўсходнеславянскіх землях з'явіўся падчас мангольскага нашэсця. Гэта адзін з тых прыкладаў, які аправяргае гэтую гіпотэзу адназначна. Усё ўжо існавала. Як і некаторыя наўгародскія берасцяныя граматы. Ну, в берасцяных граматах там таксама сустракаюцца словы, калі адна жанчына піша іншая і кажа ўсё, што думае пра яе. Таму, дарэчы, і ў летапісах нашых можна знайсці тут... І ў царкоўнай літаратуры. Не будем так далёка заходзіць. Да. А там як напісана нейкае слово, закрэслена і з папраўкай? Не вымушае агучваць слова. Так, все, зразумела. То як некаторыя ў эфіры прагучаць. Будаўнікі маглі чытаць, таму мы можам думаць пра тое, што яны былі монахамі, так? Ім да таго ж прыходзілася дакладныя матэматычныя разлікі рабіць. Ну, чаму монахі і чаму пісаць? Ну, насамрэч, справа вельмі простая. На той момант у асноўным якраз духавенства умела чытаць і пісаць. Хаця мы зробім і доказ прывядзем іншы, тыя ж гандляры актыўна і частка насельніцтва горада у звычайным сваім пабутовай дзейнасці яны ўсё ж такі пакідалі графіці, пакідалі гэтыя надпісы, і гэта гаворыць пра тое, што граматнасці там была. Але найбольш верагодна, што будаўнікі ўсё ж такі прыйшлі адтуль з Візанты, і як вынік вось гэта прыйшлі яны прыйшлі ў манастыры і будавалі ў асноўным ўсё ж такі толькі спачатку наша каменная архітэктура, наша дойлідства гэта выключна храмы. Покуль ужо не з'явіліся новыя дасягненні, покуль не з'явіліся тыя ж палаты ў Полацку, але гэта значна пазней. А вось гэта шахматная ладдзя, гэта які перыяд? Гэта 13 стагоддзе. Прыгажосць, каб мы адразу паказалі. Ну, яе можна паказаць і... А мы вось спачатку так пакажам. Тут яна... Якое стагоддзе? Гэта 13-е, яна у натуральную велічыню. Гэта тое, што ёсць у Віцебскім абласным краязнаўчым музеі, тое, што ўваходзіць у сотню самых знакамітых рарытэтаў музея. Ну, гэта копія, канешне, якую можна набыць у працяг тэмы. Там, здаецца, 35-е. А гэта фігура чаго? Гэта шахматная ладдзя, вось яна. Гэта сведчыла пра развіццё дробнай пластыкі, пра тое, што мясцовыя ювеліры, не толькі ювеліры, тыя ж майстры касцярэзы, яны працавалі, і зараз вось можна набыць падобны артефакт, копію. Амаль усе 100 рарытэтаў ратушы.
А шматлікасць падобных находак сведчыць, што людзі вольны час гулялі ў шахматы. Дарэчы, і шашкі знаходзяць. Добра, а з Полацкім Сафійскім саборам будзе яшчэ нейкая інфармацыя? Ці можам перайсці да Спасскай царквы? Наконт Софійскага собору, конечно, у інтэрнэце можна свабодна зараз знайсці і рэканструкцыю, бачыць, як ён выглядаў, таму што даследчыкі па сённяшні дзень спрачаюцца, колькі 5 купалоў было ці 7, таму што кажуць пра семіглавы, так званая Полацкую Сафію ў больш пазнейшых крыніцах, але, напрыклад, тая рэканструкцыя, якая прадстаўлена ў Сафійскім саборы на сённяшні дзень, гэта таксама ўсё ж такі адна з гіпотэз. На вялікі жаль, Дакладна мы ніколі не гэта спроба аднаўлення па традыцыі, таму што ні фотаздымкаў, ні чарцяжоў. Як, правда, чарцяжоў доўга не было, тут раптоўна яны ўсплываць пачалі. Ну, дай Бог, можа, калі-небудзь што-небудзь падобнае з'явіцца, але збольшага ўсё ж такі, калі няма дакладных сведчанняў, тады гісторыкі пачынаюць і спецыялісты ў галіне гісторыі архітэктуры вылучаць гіпотэзы, яны бяруць падмуркі, яны бяруць традыцыі тагачасныя царкоўныя і спрабуюць убачыць, як гэта магло выглядаць. Таму, хутчэй за ўсё, гэта такая адна з удалых копій, але некаторыя спецыялісты спрачаюць і кажуць, што хутчэй за ўсё выглядала, напрыклад, інакш, па меншай меры верхняя частка. Таму мы не можам казаць, як тая ж царква Міхаіла ў Віцебску выглядала. Хутчэй за ўсё яна была падобна на Дабравешчынскую, але гэта будзе толькі гіпотэза, таму што даказаць адназначна мы ніяк не можам. Ну і спецыфіка, калі казаць пра архітэктуру, можна адразу перайсці да монументальнага жывапісу. І вось у вас у руках мы мінулы раз кніжка. казалі пра тое, што адкрыліся вось гэтыя фрэскі, роспісы 12 стагоддзя. Сёння Дзяніс Валерыевич прынёс вельмі такое грунтоўнае выданне 2016 года, непасрэдна гэтыя фрэскі, але гэта не ўсё. Гэта далёка не ўсё, на вялікі жаль, самого аўтара гэтага выдання ўжо няма ў жывых, ён памёр, але яго паслядоўнікі працягваюць раскрыццё фрэсак 12 стагоддзя, і па сутнасці мы можам казаць, што Полацкая Спаса-Преображэнская царква сама па сабе унікальная. Гэта той прыклад, калі можна казаць пра тое, што амаль 1000 квадратных метраў арыгінальнага аўтэнтычных фрэсак захаваліся. І роспіс ад столі да падлогі і па сутнасці на ўсіх магчымых архітэктурных частках унутры ён прысутнічае. Таму храм распісаны поўнасцю. А яны схаваныя былі таму, што там меўся пазнейшы масляны жывапіс, які вось зараз адслаиваюць, які выстаўляюць асобна ў мастацкай галерэі Полацка. Там меліся і прыклады, калі гэтыя сцены былі затынкаваны, таму праца вельмі цяжкая. Трэба зняць усё, што накапілася гадамі, стагоддзямі, пры гэтым не знішчыць тое, што якраз накапілася, таму што масляны жывапіс 19 стагоддзя, ён сам па сабе таксама гэта помнік. Помнік, які можна прадстаўляць у музеях, што і робяць, і чым можна ганарыцца. Але мы адкрываем больш аўтэнтычнае за кошт работы беларускіх і расійскіх рэстаўратараў. Роспісы яшчэ захаваліся ў Сафійскім саборы, але там фрагментальна, роспісы і ў Дабравешчынскай меліся, але на вялікі жаль страцілі. Яны часткова ўсё ж такі ў музеях ёсць, але гэта дробныя фрагменты. Ну ўсё роўно параўнанні з тым, як і колькі захавалася, канешне, ў Спасскай царкве. Там захавалася ў самой царкве. Для ўсёй былой Русі. Захаваліся і сцены, захаваліся і роспісы, ну і да. Ну, дарэчы, дзіўна, што захавалася, таму што зразумела, што ў нас былі перыяды барацьбы з рэлігіяй. Больш таго, скажу, што ў 19 стагоддзі была ідэя знесці Спасскую царкву, Спаса-Преображэнскую, таму што многія не ўспрымалі, на той момант яна не ўспрымалася як помнік, і проста прыклад, калі ў 1837 годзе, калі губернатарам усёй расійскай імперыі прыйшла інфармацыя пра збор старажытных помнікаў архітэктуры ў першую чаргу, прычым гаворка вялася пра агульнадзяржаўную кампанію. Віцебскі губернатар даверыў гэтую справу паліцыі. У выніку паліцыя даклала, што ва ўсёй віцебскай губерніі, а на той момант гэта не толькі Віцебск Полацк, гэта і той жа тагачасны Дзінабург, сучасны Даўгавпілс. Зразумела, што тэрыторыя значна шырэйшая была, але што знайшлі? Знайшлі толькі адзін аб'ект. Домік Пятра
у Полацку. Полацку. Пасля гэтага губернатар уласнаручна дапісаў спасскую царкву, храм 12 стагоддзя. Прычым нават віцебскія 12 стагоддзя не заўважылі. Я просто думаю, што гэта вернікі неяк адстаялі і выратавалі, не. Не, там... Дзякуючы губернатару. Ну, там не дзякуючы, губернатар уключыў у спіс, але там усё ж такі, калі існавалі розныя пазіцыі, давайце знясем і зробім штосьці значна лепшае, ўсё ж такі здаровы сэнс перамог. І мы цяпер маем унікальны аб'ект, якім мы павінны ганарыцца, які, я думаю, ўсё ж такі з цягам часу будзе у спісе культурнай, сусветнай і прыроднай спадчыны ЮНЕСКО. Да. Так, а што ў нас з Полац? Трэба неяк ўжо і ў Віцебскі перайсці, ну хоць што-небудзь. А Євангелія, вось па Полацку мы яшчэ Євангелія не закрадалі. Ну, калі казаць непасрэдна пра кнігі, таму што пісьменнасць актыўна ў гэты перыяд развіваецца і сапраўды з'яўляюцца рукапісныя кнігі. Полацк з'яўляецца асноўным цэнтрам развіцця перапісвання кніг, таму што і Ефрасіня Полацкая у скрыпторыях працавала, і таму што гэтыя скрыпторыі працавалі ў далейшым. Зразумела, што кніга на той момант гэта асноўны носьбіт ведаў, асноўны носьбіт інфармацыі. Больш таго, яны рабіліся з надзвычай дарагіх матэрыялаў. Галоўнае, што былі самі па сабе унікальныя, таму што пры перапісванні кожны раз і тэкст мог змяняцца. Нават аднаго тэкста, які з'яўляецца кананічным і ад якога быццам адступіць, але розныя перапісчыкі, розны почерк, рознае упрыгожванне за кошт унікальнай кніжнай графікі і аздаблення гэтых старажытных старонак кніжных. Кнігі рабіліся на пергаменце. Пергамент увогуле гэта апрацаваная скура маладых жывёл. Таму маладых у першую чаргу буйна-рагатага ската. Ну, вось паглядзіце, колькі трэба было... Бедныя жывёлкі. Выбачайце, давайте мы перарвемся і паглядзім сюжэт зноў-такі пра 100 рарытэтаў ратушы нашай. І сёння гэта будзе кніга Дзвіна Сапунова. Тая самая, якую вы таксама вывучалі і каталіся па Дзвіне, але гэта была ўжо аддзельная наша сустрэча, асобная такая. Так, а зараз глядзім 100 рарытэтаў ратушы. История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». История и культура родного края. От каменного и до 21 века.
в проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». Ну, вось такая цікавая кніга ёсць у нашай ратушы. Калі мы ўжо пачалі размаўляць зноў-такі пра пісьменныя крыніцы, пра пісьменныя помнікі, у нас вось Анатолий Миколаевич падрыхтаваўся, вывучыў верш, я ведаю, Богдановича, пра перапісчыка, пра яго цяжкую такую але нястомную сапраўды наш класік на крэсла сталі вельмі добра, вобразна адлюстраваў працу перапісчыка. Я зачитаю. На чыстым аркушы прад вузенькім акном прыгожа літары выводзіць ён пяром, встаўляючы паміж іх чорнымі радамі чырвоную страку. Усякімі цвятамі, разнакалёрнымі галоўкамі звяроў і птах нявіданых, з пляценнем завіткоў ён пакрашае скрозь, даволі ёсць знароўкі, свае шматфарбныя застаўкі і канцоўкі, і загалоўкі ўсе, няма куды спяшыць. Парой ён спыніцца, каб лепей завастрыць пяро гусінае, і гляне. Светла сонца стаўпамі падае праз вузкае аконца і круціцца ў іх прыгожы лёгкі пыл, як сіняваты дым нявідзімых кадзіл. Рой хмарачак плыве шырокімі кругамі, у небе ластаўкі шыбаюць над крыжамі, як жар гарачымі, а тут, каля акна, малінаўка пяе і стукае жаўна. І зноў ён схіліцца, застаўку зноў выводзіць, неяркім серабром. Нячутна дзень праходзіць, ужо хутка будзе ноч і першая гвязда благословить конец прыгожага труда. Ну, гэта 10. Дякуй. Так вось, сапраўды, праца перапісчыка была і фізічна цяжкай, і таму адзін з подзвігаў, з прыкладаў духоўнага падвижніцтва прападобнай Ефрасіні Полскай, гэта якраз і ёсць перапісванне кніг. Гэта вельмі рэдкі быў для жанчын занятак. А полацкае Евангелие, тое, што прыпісваюць таксама Гэта наўрад ці, канешне. Гэта легенда, хутчэй за ўсё, таму што звычайна датуецца ўсё ж такі больш пазнейшым часам, калі Ефрасіні не было, але тым не менш гэта Евангелие. Калі яно з полацкай, яно з той скрыпторыі, дзе працавала препадобная. Таму сам па сабе тэкст цікавы, тэкст унікальны, ён захоўвае, дакладней, кніга унікальная, яна захоўвалася ў Полацку да Ливонской войны, падчас Ливонской войны была вывезена, затым і след губляецца, але пазней яна становіцца больш вядомая яе месцазнаходжанне, у выніку зараз яна знаходзіцца у Санкт-Петербурзе, у расійскай нацыянальнай бібліятэцы. Таму адна з самых старажытных кніг, галоўнае, калі у нас ёсць тураўская Евангелие, больш старажытная, але тураўская Евангелие, яна вельмі фрагментальная. Таму полацкая гэта, напэўна, першая добра захаваўшаяся кніга, колькі у нас 170 лістоў, гэта па сутнасці 70% ад асноўнага тэксту, у той час, як ад тураўскага засталося толькі 10 лістоў. Таму гэта значна большае дасягненне, і галоўнае, што гэтая кніга перададзена, факсімільнае выданне было ў 2013 годзе, і таму ўжо, калі у нас няма самого рарытэта, гэта як форма вяртання, вось мы можам пачытаць і навукова... Ну і вяртаць нам ніхто не будзе, я так разумею. Ну, яно звычайна вяртаюць тое, што незаконна вывезена. З гэтым, улічваючы тое, што доўгі час мы існавалі ў межах вялікіх дзяржаў, розных дзяржаў, зразумела, што гэта была агульная спадчына, і тут ужо на яе могуць прэтэндаваць усе. Таму пытанне вельмі праблемнае. Але як форма вяртання, вось факсіміля, гэта магчымасць, па меншай меры, любы даследчык цяпер у абласных цэнтрах, любы жадаючы можа прыйсці ў абласную бібліятэку ці ў нацыянальную бібліятэку ў Мінске, можа ўбачыць гэта унікальнае выданне. І зараз прасцей не трэба было, як раней, перапісваць гэтую кнігу. Вот зрабілі копію. Лягчэй табе. Клац, а ось, разумееш, а гэта ж як цікава было. Ну, ты чего ж ты не займешься? Ну, не паспяваю. Прычым я хочу падкрэсліць, што большасць кніг таго перыяду, пра які мы вядзем гаворку, гэта рэлігійная літаратура. Гэта або богаслужэбныя кнігі, або рэлігійныя кнігі чытэльныя для хатняга чытання. Хаця існавала паўсветская ці светская літаратура. Ну, калі казаць пра богаслужэбныя, канешне, найбольш распаўсюджаны былі Евангелле. Прычым той час, пра які мы вядзем гаворку, гэта Евангелле апракаснага тыпу, якія былі прызначаны для богаслужэння, і тэксты там евангельскія размяшчаліся не ў той паслядоўнасці, якая нам вядома, а
а ў той паслядоўнасці, як чыталіся яны на богослужэнні, пачынаючы ад Пасхі, ад Вялікадня. Для чытання дома вельмі папулярныя былі, канешне, жыцці святых. Спачатку перакладныя, а потым і арыгінальныя. Лічыцца, скажем, да, і хаджэнню, што жыццее не факсіміле. Євфросіні Полацкай, оно было створано в Полацкай зямлі ўжо ў 12 стагоддзі, у хуткім часе, пасля таго, як яна завяршыла свой зямны шлях. І хто зацікавіцца, да, ёсць вось такая цудоўная кніжка, да студэнцкіх гадоў, укладзеная Алексеем Мельнікавым, кніга жыцця і хаджэнняў. А вось тое, што змест кніг быў рэлігійным, гэта як можна аб'ясніць? Тым, што была больш запатрабаванасць у рэлігійных? Ці тым, што былі грошы на рэлігійнай? Ці тым, што не было запатрабаванасці на светскую літаратуру? Ну, ўсё ж такі, ізноў ж такі паўтарымся, што асноўным цэнтрам адукацыі і культуры на той момант гэта былі рэлігійныя установы, гэта царква. Як вынік, па сутнасці, гэта сфера была ледзь не манаполізавана за кошт таго, што па сутнасці ўсе тыя, хто ўмеў чытаць і пісаць, прычым на патрэбным узроўні, хто мог дазволіць сабе мець кнігі, яны былі сканцэнтраваны там. Но, дарэчы, працягваючы тэму Евангелія, ўсё ж такі трэба прыгадаць і аршанскае Евангелие, таму што Віцебшчына гэтым унікальная. З 3 старажытных Евангелияў беларускіх 2 нашых. Адна полацкая, другое аршанскае. Хаця аршанскае оно па месцу знаходжання знойдзена падчас 1812 года на пасля таго, як вайна прайшлася па манастырах, у манастыры было знойдзена вось гэтае цікавае выданне, якое хутчэй за ўсё таксама полацкае паходжанне, але на той момант знаходзілася ў Оршы. Зараз захоўваецца ў цэнтральнай навуковай бібліятэцы Акадэміі навук Украіны. Таму вывезена, але цяпер у іншым накірунку. Так што і гэты унікальны, і гэта не вернуць. Аўтэнтычную работу, прычым чым аршанская, яно вызначаецца тым, што яно вельмі багата ілюстравана. Там і на фоне таго ж полацкага, там і 310 ініцыялаў, там добра захаваўшыеся выявы евангелістаў Матвея і Лукі. Вось гэта адно з такіх таксама знакавых выданняў таго перыяду. Але ж пісаць і чытаць умелі не толькі монахі, не будзем на гэтым канцэнтравацца. Але ўсё ж такі я ўклінюся, да? Таму шмат было рэлігійнай літаратуры, што распаўсюджвалася хрысціянства, а ў адпаведнасці з канонам патрэбна было мець, у адпаведнасці з тыпіконам, царкоўным статутам, які прыйшоў з Візантыі до нас, патрэбна было мець пэўную колькасць і пэўны пералік богослужебнай літаратуры. І ўвогуле само слова кнігі сходнеславянская можна параўнаць са словам грэчаскім. Біблія, кнігі. Да? Але пры гэтым поўны кодэкс Бібліі з'явіўся на ўсходнеславянскіх землях толькі ў 1499 годзе. Это была Геннадзіўская Біблія, в Новгороде створаная. Значыць, найбольш распаўсюджаны былі Евангелія. І светская літаратура, она таксама прысутнічала, хаця па захаваўшыхся мы бачым абсалютную перавагу богослужебных кніг, на другім месцы будуць ужо ў значна меншай колькасці тыя рэлігійныя, якія чыталіся дома, і светскія незначнай колькасці. Тое ж самае слово пра паход Ігарава. Гэта выдатны помнік канца 12 стагоддзя. Былі, канешне, версіі абгрунтоўваліся некаторымі даследчыкамі, што гэта падробка пазнейшая канца 18 стагоддзя. Але мовазнаўцы, у прыватнасці акадэмік Андрэй Анатольевич Залезняк, яны выдатна даказалі, што па моўных асаблівасцях гэта тэкст старажытна-рускага перыяду, які пазней, недзе ў 15-16 стагоддзях быў перапісаны. І не было такого чалавека, які мог бы падрабіць асаблівасці тагачаснай мовы напрыканцы 18 стагоддзя. Таму па аўтэнтычнасці тут пытанняў не ўзнікае. Ніхто не ваглодуе, так разумею. Навуцы проста былі невядомыя гэтыя асаблівасці. Яны сталі вядомы значна пазней, і падрабіць было немагчыма. І варта адзначыць, што значная колькасць інфармацыі утрымліваецца і па полацкай гісторыі слой пра паход Ігарава. У прыватнасці пра Ўсяслава Чарадзея, што мы тут ужо згадвалі. Гэта помнік выдатны, відавочна, быў не адзіны, але проста не так ашчадна ставіліся да такой літаратуры, таму не шмат да нас дайшло. І вось тут полацкі летапіс таксама можна ўзгадаць. Наконт светскай літаратуры. Да, існаванне якога, канешне, праблематычна. Ну, звычайна спасылаюцца на расійскага гісторыка Васіля Татішчава, які ствараў сваю гісторыю расійскую ў 18 стагоддзі, і які прыводзіў звесткі, быццам бы з гэта
рукопису Яробкіна, полацкага летапісу. Праўда, сучасныя даследаванні, у прыватнасці фундаментальная манаграфія украінскага гісторыка Аляксея Талочка паказваюць, што насамрэч часам вось гэтыя звесткі, у тым ліку гісторыя пра Святохну, скажам, 1217 годам датаваны Татішчам, яны былі папросту прыдуманыя відавочна самім Татішчавым. В погоне за сенсацией. Да. Справа ў тым, што ў 18 стагоддзі яшчэ каноны Сенсацыі ніхто гістарычнай не навукі не адмяняў, я так склаліся. разумею, якое б стагоддзя не было. Канешне. Тады яшчэ паміж навуковай гісторыяй і мастацкім творам не было такой мяжы выразнай. І таму Татішчаў нейкія звесткі прыдумляў. Таму столькі падрабязнасцяў пра дзейнасць князёў, якія потым не пацвярджаюцца ў летапісах. А народ гэта ўсё чытае, усведамляе вось па работах. Талочка ўрэшце прыйшоў да высновы, што Татішчаў амаль што не карыстаўся невядомым іншым даследчыкам летапісу. Ну, у нас ёсць... Але полацкі летапіс мог існаваць, да? Той, чым Татішчаў не карыстаўся, яшчэ не значыць, што яго не было, таму што сапраўды Полацк быў значным духоўным культурным цэнтрам, і летапісанне сваё папросту, я лічу, павінна было быць. Іншая справа, што до нас яно калі дашло, то хутчэй за ўсё у Іпацеўскім летапісным зводзе ў фрагментах. Падчас Лівонскай вайны сапраўды магло гэта ўсё быць вывезена, і можа калі-небудзь сенсацыі здарыцца, а можа яго ўжо і няма, калі ён быў у рэчаіснасці. У нас ёсць яшчэ адзін пісьменны такі помнік. Мы ўжо не аднойчы казалі пра яго, так, у нашай студыі пра берасцяную грамату, якую зараз таксама можна паглядзець у ратушы на выставе. Але вось мы пакажам ужо з гэтага каталога 100 рарытэтаў да стагоддзя музея. Паглядзець можна заўсёды, таму што на выставе ёсць, праўда, на выставе ёсць копія. Зараз выстаўляецца арыгінал. На археалогіі гэта копія. Чым унікальна дадзеная берасцяная грамата, гэта ўсё ж такі першая берасцяная грамата з тых, якія знойдзены на сённяшні момант, якія ёсць на Беларусі. Знойдзена яна ў 1959 годзе экскаватаршчыкам Евгеном Фроловым. Гэта трэст нумар 9 будаўнічы. Ну вось праславіўся чалавек. Чалавек праславіўся, увайшоў па сутнасці ў падручнікі па гісторыі, таму што, па-першае, не кожны раз экскаватаршчык убачыць, што ён штосьці там у каўшы. Там больш невялічкі скрутачак такі. А хаця работы былі не самыя лепшыя. Гэта была разборка Мікалаеўскага сабора і рэшткаў, што засталося ад яго. Але насамрэч вось быў знойдзены унікальны дакумент, які сведчыць пра тое, што простыя, ну, правда, не зусім, можа, простыя жыхары умелі чытаць і пісаць. Там па тэксту... Там, здаецца, не самыя простыя, таму што ад Сцепана кніжылі, і там... Ад Сцепана да не жылі. Прадаць адно, набыць іншае. Калі ты прадаў вопратку, дык купі жыта, а калі не прадаў, усё роўна купі на 6 гривен, здаецца так. Але гэта вялікія грошы. Сапраўды. На той час. Ну, дарэчы, уклініцца можна, калі модна так стала. Грошы сапраўды вялікія, але аднойчы даводзілася бачыць цікавую гіпотэзу аднаго з гісторыкаў, што ён піша, што ў Віцебску на той момант, напэўна, быў вялікі голад, таму што трэба было прадаць вопратку і купіць жыта. Праўда, жыта на такую суму, што можна было не галадаць вельмі доўга. Потым, прычым, не толькі ўсёй сям'ёй, магчыма, ўсёй вуліцы. Можна было займацца фермерствам. Гэта за калгас можна было, напэўна, зрабіць невялічкі. Гэта сума, ну, тут цяжка сказаць, але ў акадэмічнай гісторыі Беларусі напісана, напрыклад, што за гэтую суму, таму што прыкладна такі ж тэксты ў Мсціслаўскай грамаце берасцяной. Там 4,5 гривні. Там толькі сума крыху менш, і вось аўтары акадэмічнай гісторыі пішуць, што можна было 2 каровы набыць і каля 12 кабаноў. Таму... А прабачце, чаму грыўна так называліся раней на нашай тэрыторыі грошы? Гэта грошы, гэта дакладней срэбныя і залатыя зліткі, якія выступалі платежнымі сродкамі, але, як вы разумееце, платежнымі сродкамі якраз в оптавых аперацыях. Таму сума вялікая, і хутчэй за ўсё, не хутчэй за ўсё, гэта перапіска гандляроў на той момант паміж сабою. Прычым адзін хрысціянін, другі язычнік. Прычым вопратку прынамсі з язычніцкім іменем. Няжыла. Нежыць. Нежыць. А добра, вось гэта пісьмовыя крыніцы, а мы яшчэ, я так думаю, не закранулі
крыш Єфросіні. Вот що ми давайте, ще може, полос- спочатку- Яго Ні. можам разглядаць у розных ракурсах, як пісьмовую крыніцу таксама. Наконт усё ж таки пісьмовых Да, граніц трэба яшчэ, завяршыць. да, трэба дабіць гэтую тэму. У нас Я так разумею, мы не добьем сегодня Доб'ем. всю тему, потому что не, с каменями не поспеем. ну, мы Это крыш однозначно не уже. будем закранаць. Не, а вось пра крыш трэба. У нас всего показывают 5 хвилин тому, а камяні знову не. Ну, про камяні асобна Особно праплывем. Добре. Дык вось, усё ж таки пра пісьменнасць сярод жыхароў сведчаць разнастайныя надпісы, якія знойдзены на прыладах працы. Гэта той ж Бабіно Пряслін у Віцебску. Гэта іншыя падобныя прыклады, і прыкладаў шмат, у тым ліку, дарэчы, і барысавы камяні, таму што людзі банальна малявалі. Ну, дарэчы, за прыкладамі можна і далей схадзіць. Калі мы просто зараз бярэм турыстаў сучасных, якія любяць дзе-небудзь, калі там экскурсавод, і хто не бачыць, намаляваць, тут быў Вася. То ж самае рабілі ў старажытнасці, і нашыя продкі рабілі. А, дарэчы, у Егіпце старажытным у рымскія часы яшчэ гэта ўвогуле было пастаўлена. Каменецёсы за грошы маглі намаляваць, хто тут быў. На старажытных пірамідах. Вось і прыклад. І нашыя продкі таксама пісалі, а гэта сведчыць, што калі жанчына вырашыла падпісаць, што гэта яе прасліца, Бабіно Прясліна, значыцца, яна ўмела пісаць. Можна ўклінівацца. Можно уклониться. Ну так все ж таки про крыш мы поспеем. А колькі часу Ефросинь, ну литерально 3 хвилинки у нас есть. Можа, малавата. Можа, асобна тады Ефросінію ўсё ж такі Да. калі-небудзь разам Тады, з крыжом. да. Ну, вызначылі мы тэму наступнай перадачы. Калі пра спрагістыку можна і пра камяні прыгадаць, каб Давайте давай хотя б про камяні, вось Барысаў камень, эпіграфіку дакладней. які зноў-такі стаіць каля Сафійскага собора, тому што шмат людзей прыязджаюць, але ну няма такой шыльды, которая там тлумачыла ўсё дакладна, што гэта за камень, як ён з'явіўся і калі. І адкуль яго прыцягнулі туды. Барысаў камень, ён быў знойдзены ў Дзвіне, як і іншыя барысавы камяні, якія там існавалі, знойдзены крыху вышэй ад Полацка, насупраць сучаснага Новаполацка. Адпаведна, ідэя выцягнуць яго з Дзвіны існавала яшчэ ў 19 стагоддзі, тады не атрымалася, але атрымалася ў 1981 годзе, калі яго ўсё ж такі паднялі, як унікальны прыклад старажытнага надпісу прывязлі, паставілі перад Сафійскім саборам, дзе ён па сённяшні дзень знаходзіцца. Акрамя таго, былі іншыя барысавы камяні, прычым некаторыя не толькі былі, яны і ёсць. Ну, на вялікі жаль, 2 дзісненскіх камяні, якія знаходзіліся крыху ніжэй горада Дзесна, яны не захаваліся, хаця адзін вот з фотаздымак на 75-й старонкі прадстаўлены, але 75-й старонцы, так глядачы? ні аднаго з гэтых камянёў па сённяшні дзень няма, затое ў Друі камень Не 73, напэўна. 73. Так, гэта дзесінскі, так? Гэта дзісненскі камень, Дзесінскі камень. але друйскі Вось камень, гэты. таксама пра яго прыгадкі былі. Яго нават, калі паднялі Полацкі камень, была ідэя яго знайсці, яго на той момант не знайшлі, тым не менш гэта атрымалася пазней. І гэты аб'ект пры абмялеўшай Дзвіне ўжо знайшлі у наш час, і ў прынцыпе зараз яго таксама можна убачыць у Друі. Сапуноў прыгадвае і іншыя камяні, у тым ліку адзін з камянёў з крыжом, які быў непадалёк ад Віцебска, непадалёк ад Маркава манастыра. Але гэты камень губляецца, як і многія губляюцца, хаця я не здзіўлюся, калі-небудзь нас чакаюць новыя адкрыцці, але многія маглі быць у сувязі з барацьбой з рэлігіяй проста знішчаны. Прыклад Рагвалодаў камень. Гэта ўжо камень, які знойдзены быў у Оршы, на ім пакінуў свой след не Барыс, а яго сын. Рагвалод Васіль. Рагвалод в лето 6679, мая в 7-й день, доспен крест сей, Господи, помози рабу своему Василию в крещении именем Рагвалоду, сыну Борисову. Вот той камень, які знаходзіўся непадалёк ад Воршы, 18 кіламетрах ад Воршы, але на вялікі жаль, які быў ужо ў 30-х годах, ён быў знішчаны ў 30-х годах 20-го стагоддзя ў сувязі з будаўніцтвам дарогі Мінск-Масква. Яго узарвалі,
У выніку потым існавала спроба яго аднавіць, але гэтая спроба была лагічна даведзена да лагічнага завяршэння толькі ў 98 годзе, калі не аднавілі, не знайшлі аўтэнтычны сам камень, зрабілі яго копію, тым больш фотаздымкі былі. І зараз у Оршы мы можам бачыць па меншай меры копію рахвалодава камня, таму што гэта таксама знакавы артэфакт з нашай гісторыі, які трэба паказваць, якім трэба ганарыцца. На вялікі жаль не захавалі, але вось копія ёсць. Ну а зараз жа ўсе загадваюць жаданні у Полацку, так? Побач з гэтым каменем. Трэба пальцы ўсунуць у шчылінкі гэтай Язычніцкія традыцыі захоўваюцца. Як цікава гэта ўсё змяшалася. Да, відавочна, з'яўленне крыжа і надпісу на барысавых камянях «Господи, помози рабу свайму Барису» якраз звязаны з хрысціянізацыяй, хаця тут шматлікія ёсць версіі. Мне найбольш падабаецца вось гэта, што паколькі існаваў культ валуноў, князь Барыс вырашыў ахрысціяніць гэты культ. Людзі па-ранейшаму працягвалі пакланяцца гэтым самым валунам, але яны пакланяліся ўжо хрысціянскаму сімвалу крыжу. І ў справе распаўсюджання хрысціянства якраз Барыс і папрасіў Божай дапамогі. Хаця ёсць версія, скажам, акадэміка Барыса Александровича Рыбакова, што з'яўленне камянёў звязана з канкрэтнымі падзеямі, з голадам, які адбыўся ў полацкай зямлі напрыканцы 20-х гадоў 12 стагоддзя. Разам з тым яны маглі быць дэмаркацыйнымі знакамі па меншай меры, тыя, якія стаялі далёка ад зямлі. Ну там ёсць пытанне. Ёсць гіпотэз. Шмат гіпотэзаў. Дзякуй за цікавую сёння такую размову. Я думаю, што з культурай мы яшчэ не разабраліся. Будзем працягваць далей. А зараз паглядзім, давайце, хто трапіў у тэлек да Александра Каранмана. Несмотря на то, что еще обещают похолодание, весна, мне кажется, все-таки уже наступила, друзья. Ура! Но каждая пора таит в себе опасности. Не стоит радоваться раньше времени. Зимой можно подскользнуться, летом обгореть, осенью простудиться. Ну а весной что же можно... какая опасность таится в весне, мы узнаем прямо сейчас. Погнали! Каждая пора года хранит в себе какие-то опасности. Зимой можно подскользнуться, замерзнуть, простыть. Летом обгореть, получить солнечный удар. Как ты думаешь, какие опасности таит в себе весна? Не знаю. Весной можно втюриться. Знаешь, что такое втюриться? Да, любит. Ты когда-нибудь втюривался? Да. В кого? Девочку. Как зовут? Ну а сейчас прошла любовь? Завяли помидоры? Да. Как думаешь, почему ты разлюбил? Потому что весна пришла. Какие опасности, на ваш взгляд, хранит в себе весна? Давайте всех предупредим. Когда хорошее настроение у человека, какие опасности? Они могут быть опасны. Ему Да все никаких. идешь себе на пролом. И все. Какие опасности, как вы считаете, хранит в себе весна? Ямы на дорогах. Ямы на дорогах появляются после зимы. Да, конечно. Еще и на как- тротуарах тоже самое. Еще как вы думаете, что опасно этой весной? Что нужно не упустить из виду, чтобы потом не жалеть? Ну, попозже, наверное, клещи сейчас вдруг стали. Знаете, я сейчас вот посмотрел на вас, что вы без головного убора Что вы идете. думаете, у меня менингит будет? Ну что вы так сразу все? Ну вот ошибочное тепло, знаете, когда одеваешься легче, чем нужно. Я даже зимой хожу без головного Да? убора. Да. Каждая пора года хранит в себе опасности. Что сейчас весна наступила. Например, зимой можно там подскользнуться, замерзнуть, а летом обгореть. Вот как вы думаете, какая опасность в весне таится? Что вот самое опасное весной? Такой погоды, как сейчас, можно от депрессника умереть. Почему? Классная же погода. Солнца мало. Так, требуем больше солнца. Да? Все, пожалуйста, дайте нам солнце, те, кто отвечают за солнце. Как вы думаете, что самое опасное весной? Весной? Ну что становится опасным? Влюбиться можно, это Конечно. опасно. Да, самое опасное. Самое опасное. А вы было такое, что вы ходите на улицу, видите кого-то и все, потеряли рассудок? Да, Бывает. бывает. До сих пор? Конечно. Зимой можно простудиться, замерзнуть. Летом обгореть. Какие опасности, как вы считаете, хранит в себе весна? Любовь. Любовь. И еще раз любовь.
Как вы думаете, какая самая главная опасность этой весны? Влюбиться. Да? Да. У вас бывает такое, что теряете рассудок? Прям выходите, Я, видите... знаете, работник психиатрии, я не теряю рассудок. Да. Меня не помог. Любовь это вообще это нормальное явление или это лечится? Есть психиатрический подход, а есть общечеловеческий. Общечеловеческий – это норма, а психиатрия – это навязчивое То состояние. есть бывает навязчивая любовь. Патологическое. Влюбиться это, конечно, опасно, ого-го как. Но мне кажется, что нас еще подстерегает очень-очень страшная опасность этой весной. А самое главное, чтобы вы поняли, о чем я, смотрите, куда ступает ваша нога. На сегодня все. Пока. Ну, вось я так разумею, што наша размова пра культуру яна будзе працягвацца. Працягвацца і працягвацца. А потым будзе ўжо новая тэма. Так, потым будзе новая тэма. Ну, а на сёння мы з вами развітваемся. Развітваемся, і зараз для вас танцавальны калектыў фэнтэзі гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. Нясумнага вечара пакуль.